Вимований баран. Кондрат Крапива. Байк. В одном селе, не важно где, ходил баран у чароде. Разумных баранов на огул же немного. А гэты, дык дурней дурного. Не познає своих ворот. Видать, что голова слабая. А лоб, дык вось наадворот. Такого не страчал николи в баю. Коли нема разумника другого, побиться как у двух, дык ён разгонится, ды в стену бух. У іншага дык выскочил бы и дух. А ён нічого. І вось за дурасць гэту яго вучоным раз прозвалі нейк на смех. А каб двара не перабег, на шыю прывязалі мету. Вось, кажуць, і дыплом табе. Што гэта за дыплом? Баран не меў, не бе. Аднак жа перад кошкаю пачаў ён ганарыцца. А што ж ты думала, сястрыца? Хіба мне пахваліцца няма чым? Дыплом я заслужыў, здаецца ж галавою, і не раўняйся ты са мною. Аб гэтым лепей памаўчы, сказала яму кошка, каб ты быў разумнейшы трошка, ды розумам раскінуць мог авечым, то ўбачыў бы, што ганарыцца нечым, бо заслужыў ты свой дыплом не галавой, а лбом. Другі баран, нібы анімя, любіць гучнае імя.